Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы сустракаеце гэтую раніцу у нашай кампаніі. Бо вас чакаюць лепшыя мульцікі. Цікавая інфармацыя і незвычайныя знаёмствы. Ого, вы чулі? Кася, твае жарты? Мае? Да я нічога не рабіла. Ого! Я ўсё зразумеў. Дык растлумач, калі ласка. Недалёка проляталі лебедзі. Менавіта іх мы і пачулі. Мне вельмі падабаюцца гэтыя велічныя птушкі. Ой, і мне. Лесик, а давай познаёмимся з імі бліжэй. Давайте. Полная назва птушак, за якімі мы зараз назіраем, лебедзі-клікуны. І за што іх так назвалі? Менавіта за тыя гукі, якія мы пачулі. Сапраўды, яны ляцяць і быццам кагосьці клічуць. Між іншым, лебедь – птушка царская і нават каралеўская. Ты маеш на ўвазе, што яны выглядаюць па-каралеўску? Справа не толькі ў выглядзе. Напрыклад, у Англіі з 1186 года усе лебедзі, што жылі свабодна, належалі манарху па законе. Ого! І толькі з 15 стагоддзя трымаць у сябе гэтых птушак дазволілі яшчэ некаторым вельмі багатым людзям. Лебедзяў тады пазначалі спецыяльнымі кольцамі, якія паказвалі, што ў птушак ёсць гаспадары. Добра, што зараз так не робяць. І літаральна ўсе могуць атрымліваць асалоду ад назірання за лебедзямі. Дарэчы, Лесік, я аднойчы бачыла гэтых птушак зімой. Яны што, не змаглі ўляцець на поўдзень? Звычайна не ляцяць на зімоўку клікуны са Скандынавіі, Белага і Балтыйскага мораў. Таксама лебедзі застаюцца зімаваць на тых вадаёмах Еўразіі, якія не цалкам замярзаюць. Здорава! Значыць, у нас можна любавацца птушкамі круглы год. Можна, але блізка ўбачыць клікуноў даволі складана. Яны асцярожныя птушкі, трымаюцца на шырокіх водных прасторах, далей ад берагоў. Значыць, нам сёння пашанцавала! Мы ўбачылі птушак вельмі блізка. Дзякуй, Лесік. Сустрэча з лебедзямі была такая маляўнічая. І ты, разумнік, заслугоўваеш адпачынак. Сядай утульненька, а я ўключу табе і гледачам мультфільм. Дзякуй, Кася. Сябры, у мяне да вас пытанне. Як вы лічыце, людзям якой прафесіі могуць спатрэбіцца касцюмы мядзведзяў? Я ведаю. Я адкажу, можна? Калі ты ўпэўнена ў адказе, давай, Кася. Гэта вельмі проста. У касцюмах мішак могуць выконваць ролі артысты. У дзіцячым тэатры, напрыклад, ці ў кіно. Варыянт магчыма, але мне здаецца, Лесік меў на ўвазе не акцёраў. Маеш рацыю, Патап. Акцёры ў касцюмах – гэта відавочны варыянт. Ну, можа, настаўнікі апранаюцца мішкамі, каб цікава і арыгінальна правесці урок біялогіі. А што? Добрая версія. Думаю, дзеці на такім уроку не засумавалі б. Варыянт цікавы. Але я меў на ўвазе не настаўнікаў. Лесік, хопіць з нас загадак. Адказвай, хто і навошта апранаецца ў касцюмы мядзведзяў. Ветэрынары, Кася. Сур'ёзна? Але навошта? Каб звяры іх не напалохаліся і думалі, што іх лечаць жывёлы. Кася, звяры пазнаюць чалавека па паху, не гледзячы на касцюм. Бо нюх у большасці звяроў вельмі востры. Слушная заўвага, Патап. Ведаеш што, разумнік? Зараз мы з Патапам, як мішкі, як рыкнем на цябе. Хоценька расказвай, паказвай, навошта ветэрынарам касцюмы мядзведзяў. Добра, добра. Гісторыя пачалася з таго, што ў адным з лясоў у Амерыцы турысты знайшлі зусім маленькае мядзведзяня. Ой, і малы быў адзін без бацькоў? Спецыялісты па дзікіх жывёлах, якіх выклікалі на дапамогу, правялі доўгія пошукі, але так і не змаглі выявіць яго маці.
На жаль, у прыродзе такое здараецца. Малыя губляюцца. Ой, бедная медведяня. Яму, напэўна, зусім няўтульна і складана было аднаму ў лесе. Не тое слово. Малы быў аслаблены і худы. Таму яго і даставілі ў цэнтр рэабілітацыі дзікіх жывёл. І там мішку дапамаглі? Рэгулярная ежа і медыцынская дапамога зрабілі сваю справу. Здароўе мядзведзіка выправілася. Ён стаў актыўна набіраць вагу і развівацца. А ветэрынары, якія сочаць за здароўе малога, апраналіся ў касцюму мядзведзяў. Правильно, Потап. Але навошта? Малы і людзей быў бы рады бачыць. А яны ж яго не пакрыўдзілі, а наадварот выратавалі. Менавіта гэтага, Кася, ветэрынары і хочуць пазбегнуць. Мішка не павінны прывязвацца да людзей. Бо яго хочуць канчаткова вылечыць, а потым зноў вярнуць у дзікую прыроду. А, вось у чым справа. Значыць, супрацоўнікі цэнтра гуляюць з малым у гульню «Сынок маці». Толькі гэта не гульня, Кася, а навуковы метад, які захоўвае ў маленькага мішкі інстынкт дзікай прыроды. Малайцы ветэрынары, пухнатаму пацыенту пашанцавала. Здорава, што мішка аднойчы апынецца дома ў родным лесе. Дзякуй, Лесік. Гісторыя пра ветэрынараў у касцюмах мядзведзяў вельмі цікавая. О, і кранальная. Лесік, ты заслугоўваеш падарунак. Дзякуй, прыемна чуць. Дык давай, рабі яго сабе і нам. Уключай чарговы ранішні мультфільм. Ага. Сябры, а зараз пытанне ад мяне. Працягваюцца канікулы, у нас з вамі больш вольнага часу. Адкажыце, ці дапамагаеце вы сваім бацькам? Я заўсёды дапамагаю маме, і мяне не трэба прасіць 2 разы. Мы заўсёды ў цябе верылі, Потап. А вось адкажы, які ў цябе хатні абавязак? Ну, мыць посуд, гуляць з сабакам, хадзіць за пакупкамі. Кася, а чаму ты спыталася пра дапамогу? Таму што хачу паказаць прыклад для тых, хто лянуецца дапамагаць дарослым. О, дык і мы з задавальненнем пазнаёмімся з гэтым прыкладам. Сімпатычнае шчаня! Але яно яшчэ зусім малое. Чым яно можа дапамагчы? А вось глядзіце, малы навучыўся даволі складанай справе – саджаць бульбу. О, як жа малы стараецца. Адчуваеш, што гэта вельмі адказна. Думаю, у такога адказнага працаўніка дакладна будзе багаты ўраджай. А потым ён яшчэ і моркву дапамагаў саджаць. І восенню з поўным правам будзе хрумстаць салодкай морквай. Кася, ты малайчына, што паказала нам і гледачам такі прыклад. Працаваць і дапамагаць можна навучыцца з маленства. А летам папрацаваць на свежым паветры карысна ўдвая. І фізічныя нагрузкі, і прагулка адначасова. Малайчына, Кася. Хлопчыкі, а ў мяне ідэя. Давайце што-небудзь пасадзім у нашым двары. А чаму не? Канікулы, час ёсць. Між іншым, шмат чаго вырасціць можна нават на падаконніку. Гэта і цікава, і потым будзе чым пахваліцца сябрам пасля канікул. Так, Лесік, хопіць час марнаваць. Адпраўляйся за насеннем. Кася, яшчэ рана. Магазины пакуль не працуюць. Кася, за насеннем сходзім разам. А спачатку можна параіцца з дарослымі, што можна зараз пасадзіць. Добра, дамовіліся. Тады зараз давайце глядзець чарговы мультфільм. А зараз будзем развітвацца. Бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе нас чакае цудоўны летні дзянёк, у які столькі ўсяго можна паспець і дарослым дапамагчы, і пагуляць. І яшчэ няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не прозбіце!